Сябры, мы вітаем вас у нацыянальным хіт-парадзе на тэлеканале «Беларусь-3». У бліжэйшую гадзіну вас чакаюць музычныя вынікі мінулага тыдня. Нагадаю, беларускія народныя спевы ў сучасным арыгінальным гучанні можна пачуць толькі ў нас. Кожны тыдзень вы падтрымліваеце ўдзельнікаў хіт-параду на нашым сайце www.беларусь.бай, а потым настае момант падліку галасоў. Ну што, падрыхтаваліся? Вы у экранаў сваіх тэлевізараў, а мы, Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, у нашай студыі рыхтуемся расстаўляць усіх па сваіх месцах. Давайте распачнем. Сёння ў хіт-парадзе мы развітваемся з песняй, лёс якой быў непрадказальным на працягу паўгода. Ад тыдня да тыдня Ганна Благава то ўзлятала ўверх, а то рэзка апускалася на апошнія радкі. Пэўна, такія нечаканасці вам надакучылі, а чым яшчэ патлумачыць сённяшні недахоп вашых галасоў? Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матуле поклонюсь я. Кланяюсь тебе, мама, что будила меня рано, больше не будешь, не будешь. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своему татулю поклонюсь я. Кланяюсь тебе, тата, что пускав ты хлопца у хату, больше не будешь, не будешь. Кланяюсь тебе, тата, что пускав ты хлопца у хату, больше не будешь, не будешь. У адным кроку ад вылету з хіт-параду сёння спыніўся гурт «Наві». Музыканты, якіх часта хваляць за нацыянальны каларыт, нешта не радуюць нас паспяховым вынікам. Сябры, становішча будзе лепей, калі вы ўсё ж дойдзеце да інтэрнэту і прагаласуеце за «Наві» на нашым сайце www.беларусь.бай. Лесе, дымит ветер рыхая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Дыня хай рыкая, дыня хай гукая, дыня хай лихая, я сама такая. Дыня хай лихая, я сама такая. Говорите, будешь норовить, а буде кричать, будешь ты молчать, а буде кричать, будешь ты молчать. Я тому медведю сало день подкину, а свою свекровку у перину кину, а свою свекровку у перину кину. Медведю, ды хоть разорвися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися. Лесе, ты медведь рыкая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая.
яшчэ адна не надта прыемная навіна. Усяго за тыдзень гурт Янкі скаціўся з пачэснага 7-га месца хіт-параду на нешчаслівае 13-е. Музыкантаў не выратавала нават іх стылёвая скрыпка. Спадзяюся, пра крах надзей казаць пакуль рана. І Янкі яшчэ пазмагаюцца за месца пад сонцам. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Мужная дзяўчына, як рыбіна ўецца. Казак маладенькі стаіць ды смяецца. Казак маладенькі стаіць ды смяецца. Дам табе, дзяўчына, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. Намывайся, пивом запивайся. Чтоб маті не знала, з ким ночь ночевала. Чтоб маті не знала, з ким ночь ночевала. А вось дядя Ваня як з'явіўся на 12-м месцы ў хіт-парадзе, так сваё становішча і не змяніў. Не ведаю, можа гэта лічба мае для спевака нейкі магічны сэнс? Але ж нягледзячы на нумар прыступкі, толькі ў нас можна пачуць народную песню «Зязюленька» ў стылі heavy metal. Зязюленька, зязюленька боровая, чаго ж рано не кувала, чаго ж рано, чаго ж рано не кувала. Шчасце й долю не ўзірала.
завял, что день зацвел, что день зацвел, ночи завял, как марненько твой век пропал. Вось неяк дзіўна. Вясна пачнецца толькі праз дзень, а вішневы сад у нашым хіт-парадзе чамусьці пачаў ацвітаць. Крысціна Святлічная сёння нечакана апусцілася на 11-ю прыступку. Сябры, і дзе ж ваш романтычны настрой? Няўжо на пачатку вясны вам не хочацца шымлівых песень пра каханне? Вишневый сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не отпускал. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлую ноч. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Коса расплетена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Oh yeah. Oh yeah. Песня «Русалочка» ў выкананні Валерыі Зверавай пакуль не надта ўражвала нас сваімі дасягненнямі. Некалькі тыдняў яна боўталася недзе ў хвасце хіт-параду. Сённяшняе 10-е месца можна лічыць значным крокам уверх. І, мабыць, гэта толькі пачатак паспяховага руху.
вас просили, атрымлівайце. У інтэрнэце нам столькі разоў раілі ўключыць у хіт-парад гурт Харлі, што мы адгукнуліся. Всяго за 1 тыдзень музыканты ускокнули адразу на 9-е месца. По вашым галасаванні паглядзім, як далей будзе развівацца іх музычная гісторыя. Легкой сукенцы стояла, як кветка прыгожай была, і хвалями жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. І хвалями жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. Ты ў вочы ласкава глядзела, кругами шла голова, и тихо малиновка пела, и мятою пахла трава. И тихо малиновка пела, и мятою пахла трава. Учора, як нейкі малінавы сон, з'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. З'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. А голас твой чысты і звонкі, як вабная песня заціть. У жыцця рамонкі, ды толькі яны для другіх. Квітнеюць у жыцця рамонкі, ды толькі яны для другіх. Вядома, што ў некаторых людзей ёсць паранармальныя здольнасці. Навукоўцы нават даследаванні на гэту тэму праводзілі. Вось і Дарыя ў нашым хіт-парадзе ўжо колькі тыдняў спрабуе зачараваць гледачоў. Але пакуль гэты сеанс гіпнозу не надта ўдалы. Сёння ў спявачкі толькі 8-е месца. А што маменька рабіць, кінуў міленькі любіць, ідзі доня да гаю, шукай зеллю разную. Я да гаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла, выкапала караня з-пад белага камяня. Ты сказала 3 рэчы: кіпі, кіпі, каранец, покуль прыйдзе маладзец, яшчэ корань.
З хуткасцю адна прыступка за тыдзень павольна, але няўхільна набліжаецца да лідараў Вольга Змуршчык. Сёння яе песня «Сэрца маё» на 7-м месцы хіт-параду. Можа, прыхільнікам Вольгі трэба быць больш актыўнымі, тады рух угару будзе не такім марудным. Собакам загаджу, кусок хлеба положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, когда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. Кошкам загаджу, кусок сала положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, когда тебе хотите, тебе верно любите, у тебя мыши лихие, ты недобрые такие, сердце мое. Нешта нечаканае, але не надта прыемнае на гэтым тыдні здарылася ў фанатаў юзары. Не ведаю, можа вы там без інтэрнэту колькі дзён сядзелі, але ж за тыдзень скаціцца з 2-го месца на 6-е – гэта неяк крыўдна для артыста. Пакуль слухаем песню, вы вырашаеце, як выпраўляць становішча. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку
А зараз у хіт-парадзе мы нарэшце пачнем танчыць. Вы ўжо здагадаліся, калі я кажу танчыць, значыць зараз будзе гучаць песня Алены Грышановай. І сапраўды, не стаяць жа з слупам пад такую вясёлую мелодыю. Дарэчы, у Алены сёння 5-я прыступка. Гурт «Дразды» зноў вырашыў змяніць сваю прапіску ў нацыянальным хіт-парадзе. Пасядзелі хлопцы на 5-й прыступцы і вырашылі. А чаму б не ўзняцца куды-небудзь вышэй? Узняліся на 4-ю. Пэўна, пераможны рывок «Дразды» плануюць на наступны тыдзень.
Сябры, такога прыемнага становішча сярод лідараў хіт-параду на маёй памяці яшчэ не было. Вось, напрыклад, бронзавы медаль сёння зноў у руках Кірыла Ермакова. І яшчэ адну вельмі радасную навіну вам хутка паведаміць сам Кірыл. А я пакуль павіншую яго з вяртаннем у лідары. Свети, сонейка, как нам было тепленько. Ой, да, ой, дорогей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой, да, дорогей, ой, дорогей. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли, да люли, ой, люли, да люли. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли, да люли, ой, люли, да люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі, да люлі, ой, люлі, да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі, да люлі, ой, люлі, да люлі. Песеньки співаючи, свято зустракаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Святі, сонейка, как нам было тепленько. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі, да люлі, ой, люлі, да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі, да люлі, ой, люлі, да люлі. І вось яна тая радасная навіна, якую абяцала вам Оля Сацюк. Радасная перш за ўсё для яе самой. Сёння у Олі другая прыступка хіт-параду. Сябры, спадзяюся, вы далучыцеся да маіх віншаванняў, а не будзеце думаць, што мы тут самі ўсё панакручвалі. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду.
чужие горлицы улетят. Яны тебе горликой не схотят. Яны тебе горликой не схотят. Диб-диб на село, і в мір на яго. Яна любка яго, яна любить яго. Яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Яна любка, гей-є, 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 гей-є. Яна пойде, гей-є, замуж за яго. Завершае сённяшні музычны рэйтынг недасягальная для іншых першая прыступка хіт-параду. І на ёй тая самая спявачка, змагацца з якой калі магчыма, то вельмі складана. Але мы ўсё ж паспрабуем. А пакуль слухаем Яну Старцеву і самую прыгожую песню тыдня. За кого я сохну, за кого я вяну, прийде вечорочок, на кого я гляну, гляну на колечко, заболит сердечко, гляну на другое, мое сердце ноет. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого. Прилягла поспати, dy приснився сон. Та мене, мой милий, у тим сні прийшов. А як я прочнулась, а його нема, на правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятка, а я й буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого. Вось таким быў музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. Вынікі падведзеныя, зараз галасы абнуляюцца і ўсё пачынаецца па новай. Сябры, удзельнікі нацыянальнага хіт-параду чакаюць вас на нашым сайце www.беларусь.бай. Заходзьце ў інтэрнэт і падтрымлівайце родную музыку. А нам, як звычайна, засталося толькі прадставіць вам дэбютантку хіт-параду. У мінулым годзе яна стала лаўрэатам конкурсу «Новыя галасы» Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. А сёння ўключаецца ў барацьбу ў нашым хіт-парадзе. Сябры, вітайце Наталлю Камісараву. Слухайце і вырашайце лёс песні. А мы на гэтым развітваемся. Добрага вам настрою. І прыгожых песень. Бывайце!
зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте,